Хочаце, я вам раскажу пра гомельскі эфект Мандэлы, і ты хутчэй за ўсё ў яго паверыў. Справа ў тым, што большасць гомельцаў, ды і не толькі, упэўнены, што Гомель гэта Палесе. Нават Google не адстае. Тапонім сапраўды карыстаецца вялікай папулярнасцю. У нас турніры кубак Палесе, нават цукеркі дары Палесе і туры ў жамчужыну Палесе. Але гэта міф. І тэзіс пра тое, што ўвесь паўдзень Беларусі гэта Палесе, таксама неправільны. Па гісторыка-этнаграфічным раздзеле Гомель знаходзіцца ў Падняпров'і. Так, нават не на мяжы. Дык чаму усе думаюць інакш? Хутчэй за ўсё з дзвюх чыннікаў. Па-першае, Палесе стала паўнавартасным беларускім брэндам. А за этнічнай своеасаблівасці палешуку у галаве адразу паўстае шэраг асацыяцый і вобразаў. Са словам падняпроўскіх гэтага, на жаль, не адбываецца. Па-другое, яшчэ адзін падзел, але ўжо фізікай геаграфічнай. І вось гэта можа заблытаць, таму што тут мы сустракаемся з сапраўдным рэгіёнам Гомельскае Палесе. Але гэты падзел чыста навуковы і не мае нічога агульнага з культурай ці фальклорам. Зразумела, што любы падзел гэта створаны навукоўцамі умоўны. І межы розных рэгіёнаў рэч непастаянная. Дацца ў крайнасці прыдумляць новыя назвы ўсім кубкам Палесе няма патрэбы. Але важна памятаць, што Гомель гэта Падняпроўе. Гэта быў штодзённік, тут больш пра Гомель, падпісвайся.